Пакружыўся над хатынню бусел сонечна-пагодлівай вясною. Каміны стаяць, і людзі ўскрусе, а нідзе хаціны ні адной. Заміраюць галасы людскія, гукі абуджальныя вясны, і плывуць трывожныя такія, тонкія, жалобныя званы. Пакружыўся над хатынню бусел і паплыў у светлую смугу. Ён не ведаў болю Беларусі. Пэўна ж ён адчуў яе тугу. Пакружыўся бусел над хатынню і ў смузе пад воблакамі знік. Папялішча ўсё яшчэ не стыне, і ў грудзях не замірае крык. Ад вячорка мы гулялі і аб мамах размаўлялі. У мяне пра мою Пеця мама лепшая на свеце. Усміхнуўся Толя. Не, мама лепшая у мяне. У мяне, сказала Поля, бо яна працуе ў школе. Ну, дык што з таго, што ў школе? Запярэчыў Коля. А моя кіруе крамай, а моя працуе мамай. І цяпер сястрычкай дома, прашаптала ціха Тома. А моя, сказала Ната, і за маму, і за тату. Пэўна ж, мамачка моя лепей вашых удвая. Не згадзіўся з гэтым Петя. Пачалі спрачацца дзеці. Коля з Полей, Петя з Натай. Ну, а я пайшоў да хаты. З імі я не стаў спрачацца. І без спрэчкі ведаў я, калі шчыра разабрацца, мама лепшая моя.